Побывать на сапраўдным іпадроме. У гэтыя выхадныя ў Мінску на выставе сабралі вялікую колькасць пародзістых коней як з Беларусі, так і іншых краін. Можна ўбачыць арабскіх скакуноў, зора на чорным кані, індзейцаў і рыцараў. І ўпершыню ў СНД на шоу паказаны конь іспанскай пароды Менорка. З іпадрома Юлія Токар. Міжнародны парад масцей. Пляцоўка сталічнага спарткомплексу ў трэці раз аб'яднала пародзістых коней. А халтыкінская, першарон, будзёнаўская выстаўляюць і унікальную нацыянальную пароду – беларускую запражную. На выставе скакуны з Расіі, Літвы і Германіі мінчані ўпершыню ўбачаць іспанскую пароду мянорка. Дарэчы, ва ўсім свеце гаспадароў такой эксклюзіўнай пароды налічваецца не больш за 400. Его зовут Кольт. Он приехал с Балеарских островов, с острова Минорки. Эта порода уникальна тем, что они всегда вороной масти. Полтора месяца назад он приехал со своих островов. Вот, как оказалось, дорога ж нелегкая, но он перенес ее хорошо. По характеру он очень человекоориентированный, добрый, в принципе. Ну, как молодой жеребец, он немножко кусается. Наведвальнікі выставы могуць адчуць усю адметнасць верхавой язды. Коні ўпрыгожваюць па-рознаму. Не толькі святочныя муніцы, але і адметнымі прычоскамі з дэкаратыўнымі стрыжкамі. Пакатацца на такой прыгажуні могуць усе жадаючыя пасля выступлення. А для жанчын ёсць эксклюзіўны шанец паспрабаваць сябе ў ролі арыстакраткі. Яшчэ адна навінка – дамскае сядло. Обратите внимание на само седло. Оно очень интересно, если в обычном седле, в мужском, люди сидят две ноги по обе стороны, то дамское седло, которое было придумано в XVI веке для аристократок, предусматривает собой то, что они могли участвовать наряду с мужчинами во всех парадах, в торжественных шествиях, в охотах, причем сидя, как подобало приличной даме. Зараз з удзелам гледачоў арганізуюцца займальныя вестэрн-конкурсы, майстар-класы ад заслужанага нямецкага трэнера і экспазіцыя рэтра-карэт. Каб год каня быў шчаслівым, трэба абавязкова ўбачыць рысака. Таму скарыстайцеся магчымасцю, выстава будзе працаваць яшчэ і заўтра. Юлія Токар, Дзяніс Гатіла, агенцтва «Теленавін».